Домік добрай казкі. Слухай і уяўляй. Вікторыя Карась. Не сумуй. Фартэпіяна. У цёмнай запыленай каморцы невялікай вясковай школкі, дзе калісьці кіпела жыццё, а зараз няма ніводнага вучня, стаяла даўно забытая, кінутая, старэнечкая чорная фартэпіяна. Шмат чаго яна пабачыла на сваім вяку. Жыло ў філармоніі, дзе на вялікай сцэне выступала з аркестрам, і ў маленечкай кватэрцы настаўніка музыкі, які любіў сваю працу так моцна, што заплюшчваў вочы ад задавальнення кожны раз, як садзіўся граць. І шмат дзе яшчэ, але абавязкова там, дзе яго вельмі шанавалі. Колькі найпрыгажэйшых мелодый віртуозна выканала фартэпіяна, колькі таленавітых дзетак выгадавала сваёй музыкай, колькі шчырай радасці і задавальнення падарыла людзям і гэтаму свету. А колькі апладысментаў пачула: «Брава, брава, біс, біс!» Як даўно гэта было? Так даўно, што нават здаецца бяскрайняй фантазіяй ці хутчэй горкай і маркотнай няпраўдай. У шэрай цемры яго цяперашняга месца жыхарства сумна, млява і жахліва. Вакол нікому не патрэбны хлам, горы шэрага надакучлівага пылу і брыдкі пах, ад якога ўвесь час казыча ў носе і хочацца чхаць. А яшчэ нязносная цішыня, якой, напэўна, няма канца. Як сталася гэтаму музычнаму інструменту апынуцца тут? Як здарылася стаць непатрэбным? Як атрымалася пазнаць няшчасце быць кінутым? Аб гэтым фартэпіяна жадала маўчаць. Не хацела нават і думаць, бо ад успамінаў станавілася надта балюча на душы. Так, і ў фартэпіяна ёсць душа. Зрэдку на пустым доўгім калідоры ўсё ж чуліся нечыя глухія крокі. Час ад часу стары школьны вартаўнік па звычцы рабіў свой дзяжурны абыход, каб пераканацца, што школка яшчэ стаіць і не збіраецца ўпасці. Здаецца, няшмат да гэтага засталося. У каморку вартаўнік не заходзіў ніколі. Магчыма, не ведаў пра яе ўвогуле, ці, мабыць, яму проста было ўсё роўна. Канешне, каму захочацца важдацца са смеццем? Фартэпіяна ў 1000-ны раз з надзеяй агледзелася наўкол. Можа, сёння скрозь вузкія шчыліны скрыпучых дзвярэй сюды праб'юцца спрытныя і цёплыя сонечныя праменьчыкі? Можа, змогуць запоўніць паветра радаснымі звесткамі цёплых летніх дзянькоў? А можа, проста пяшчотна палашчаць яго сумны тварак і ўпэўнена падбадзёраць «усё будзе добра»? Дзе вы, праменьчыкі? Ау! Эх, бачна зноў не ў гэты раз. Пэўна, апраметная цемра мой лёс. А ці было насамрэч тое музычнае мінулае? Ці было тое шчасце? Сумная фартэпіяна цяжка ўздыхнула. Але ўсё з часам яго панурае штодзённае адзіноцтва ненадоўга перапынялася. Нечакана і нахабна дзесьці з-пад падлогі з'яўлялася брыдкая шэрая мыш. Непрыемны няпрошаны госць, справай жыцця якога было псаваць усім настрой. Круцелька бегала ў каморку пагрызці хлам, старыя падраныя шпалеры ды пажоўклыя кнігі. Але самым улюбёным і смачным было пагрызці фартэпіяна, проста ўнутры, у самым патаемным і асабістым. Ад гэтага зэля, так мыш сама сябе называла, атрымлівала асаблівае задавальненне. Ах, як файна, калі камусьці не файна! Ух, дам ім усім! Ух, яны ў мяне ўбачаць! Ці чуў хто-небудзь нешта іншае з яе вуснаў, невядома. І галасок гэтай яе гадкі, пісклявы такі, раздражняльны, чуеш і адразу ажно ператрасае. Добра, што ўжо даўно не прыходзіла. А можа, ўжо і не прыйдзе. Не паспела фартэпіяна з палёгкай аб гэтым падумаць, як у вуглу зашамацела. Старыя скрыпучыя дошкі падлогі жаласна заскавыталі, а без таго цяжкае паветра разбавілася з'едлівым пахам нейкай брыдкай зеленай парфумы, удушлівай і невыноснай, ад якой потым яшчэ 2 дні пячэ ў горле і рэжа ў вачах. Громам сярод яснага неба пачулася яхіднае «Здароў, Тумба, чакала мяне!» З першай іх сустрэчы мыш заве фартэпіяна Тумбай,
Ну а што? На тумбе, на фартэпіяна, знізу да самага верху стаяць адныя толькі вялізныя, чымсьці запоўненыя цяжкія каробкі. Да самай столі. Так шчыльна, што не ўціснуць нават пальца. Ці падобнае зараз фартэпіяна само на сябе? О не, дык, мабыць, Зэля і не хлусіць? Ды якая ўвогуле розніца, кім у гэтай чорнай каморы быць? Можа, тумба не самы кепскі варыянт? Толькі б сёння не грызла. «Ну што, разваліна, стаіш?» Хто б сумняваўся, што мыш пачне размову менавіта так, жорстка і бесцырымонна, абавязкова спрабуючы зняважыць і пакрыўдзіць. Прызнацца, фартэпіяна нават навучылася не рэагаваць на яе гэтыя выбрыкі. Хай гаворыць, абы не чапала. Галоўнае не падтрымліваць размову, маўчок. Але Зэля не збіралася спыняцца. «Не размаўляеш са мной, тумба, хіба пакрыўдзілася?» Агідна захіхікала шэрая. «А зрэшты мне абыякава, я ж да цябе сёння з файнай навіной, хочаш даведацца?» Не, ледзь не вырвалася ў фартэпіяна, але ўтрымалася. «Маўчыш, значыцца. Ну і добра, я і так скажу. Чакай». Мыш у хвіліну знікла пад дошкамі падлогі, але праз момант вылезла назад, трымаючы ў лапах маленечкі ліхтарык. Чорная каморка тут жа запоўнілася цьмяным жоўтым святлом. З непрывычкі, пасля доўгіх аднолькавых гадоў праметнай цемры, фартэпіяна балюча рызанула ў вачах. Ад нечаканасці яно нават зажмурылася. Зэля злосна зарагатала. «Ну і страшэнная ты, тумба, такая няшчасная, жаласная. Бачыла б ты сябе збоку, хоць вялізная, але абсалютна бесдапаможная. Ты ніхто, цьфу, глядзець брыдка». Фартэпіяна паспрабавала адкрыць вочы, каб трохі разгледзець сваю каморку пры святле, калі яшчэ будзе такая магчымасць. Але Зэля хуценька зарыентавалася і накіравала нясмелы прамень ліхтарыка акурат яму ў твар. Ад граху далей усё ж мае немалыя памеры. Ну ўсё, цяпер нічога не ўбачыць. З вачэй быццам пасыпаліся іскры. «Ну, запытай мяне, навошта я правалакла ліхтарык, не? Тумба, няўжо не цікава? Эх, вельмі хачу паглядзець на тваю фізіяномію, калі пачуеш маю навіну. Во будзе пацеха!» Фартэпіяна зусім не хацела ніякіх навін. Ну што новага можа сказаць яму шэрая? Назваць жаласным і нікчэмным? Дык ужо было. Зноў нагадаць аб тумбінай недасканаласці і крывізне? І гэта праходзілі, не чапляе, быццам сама красуня маляваная. Хай гаворыць, што хоча, абы толькі не лезла ўнутр, у самую душу. Там ёй не месца, там трывожна, там дужа баліць. Мыш злавалася. Як так сёння шкодніца тумба цалкам ігнаравала ўсе яе спробы пагутарыць? Інакш кажучы, не давала нагоды для вялікай сваркі. А Зэля без сваркі – гэта як дранік без смятанкі, амаль немагчымая, разумееце? Сварка яе ўсё, асабісты брэнд, калі хочаце. Пераканаўшыся, што з ёй і надалей не збіраюцца размаўляць, нягодніца перайшла да самага ўпадабанага. «Я цябе разгавару, ты ў мяне паскавычаш». І куляю шмыгнула ўнутр фартэпіяна праз невялікую дзірку, якую сама і прагрызла, захапіўшы з сабой свой ліхтарык. У каморцы зноў стала цёмна, але фартэпіяна не спяшалася адкрываць вочкі. Здарылася тое, чаго яно так баялася. Туды, дзе няма ходу нікому, дзе раней была музыка і адчуванне сябе значным і патрэбным, а зараз толькі жахлівая пустата і адзіноцтва прабраўся чужы. Ці можна пускаць чужога ў сваю душу? А калі ён забраўся туды сам? Ох, Зэля, каб цябе, толькі чаму яе не чуваць? Аднак мыш і сапраўды быццам замерла. Там, у глыбіні тумбы, дзе яна ўжо не раз бывала, дзе раней было чорна, хоць вока выкалі, а зараз стала поўна святла ад ліхтарыка, яна раптам убачыла нешта вельмі дзіўнае і нечаканае. Акурат перад ёй стаяла празрыстая шкляная скрыначка з подпісам «Успаміны». Унутры, быццам фотавыбліскі адзін за другім, з'яўляліся нейкія невыразныя сціплыя малюначкі. Каб разгледзець іх, Зэля уткнулася носам у шкло. «Вось гэта да! Вонь тумба зусім малая!
Сама на сябе непадобная. Што гэта яна робіць? Смяецца? Яна хіба ўмее смяяцца? А вось тумба на нейкай сцэне. Вакол шмат людзей, а зусім побач чалавек. Ён выглядае добрым. Што гэта за чорна-белыя кнопкі на ёй? Чаму чалавек на іх націскае? Што гэта чуецца? Няўжо музыка? І навошта людзі так гучна і радасна пляскаюць у далоні? О, а тут на дзіўныя чорна-белыя кнопкі спрытна цісне маленькая пацешная дзяўчынка. Ад шчасця тумба нават прытанцоўвае. Што тут адбываецца? Неспадзявана шкляная скрыначка напоўнілася громам і маланкамі. Ляснула з такой сілай, што ў Зэлі нават падгарэлі вусы. З цэнтра скрынкавай навальніцы, як лава з вулкана, паказаўся сумны чорна-белы малюнак. Чацвёра ў капюшонах пад ліўнем цягнуць тумбу на сметніцу. Тумба плача? Яе што, выкінулі? О, такое мне падабаецца! Мыш зларадна засмяялася, ажно задраўшы галаву. Але хутка сціхла, бо ўбачыла нешта яшчэ больш дзіўнае. Унутры паўсюль вялізныя бліскучыя струны ды жвавыя малаточкі, якія, здаецца, толькі і чакаюць, каб гучна і прыгож зайграць. Зэля нічога не разумела. Як страшэнная звонку запыленая мэбля можа быць такой цікавай унутры? Ці не павінна яна быць пустой? Атрымліваецца, тумба гэта не тумба зусім, а штосьці незвычайнае і цудоўнае? Неспадзяваная зайздрасць быццам кувалда грохнула Шэрую па галаве, ды так моцна, што тая ажно прысела. Спачатку ёй нават захацелася заплакаць, але ўжо праз хвіліну Зэля адчула яшчэ большае зло і неймавернае жаданне зрабіць тумбе максімальна балюча. І яна з усіх моц учапілася ў яе сваімі вострымі, як нож, зубамі. Фартэпіяна жаласна ойкнула, а з яго заплюшчаных вочак пацяклі маўклівыя горкія слёзы. «Так-то лепей!» – пераможна крыкнула мыш, пачуўшы, што тумба ўсё ж завыла і мігам вылезла вонкі. «Кім бы ты ні была, якія б струны і малаточкі не хавала ўнутры, якія б малюнкі не блішчалі ў шклянай скрыначцы пад назваю «Спаміны», – здзеквалася Зэля, «для мяне ты ўсё адно, недарэчная, крывая, бракаваная тумба. Не бачыць табе белага свету да самага канца». Фартэпіяна ўжо і не чула, што там балбоча злачынка. Слёзы ў момант прасохлі, а ў галаве бо ўраган круціліся словы: «Струны, малаточкі, струны, малаточкі», няўважліва ўпушчаныя Зэляй. «Я не тумба, я фартэпіяна. Я магу рабіць музыку. Я не пустое, я жыву», – нясмела шаптала яно. «Я музыка. Мне не здалося». Морда мышы скрывілася ад здзіўлення. Упершыню за доўгі час тумба адважылася падаць голас, да яшчэ нахабна назваць сябе якімсьці фартэпіяна. Шэрую затрасло ад злосці. «Ты ніхто! Ты пустое месца! А праз некалькі дзён цябе ўвогуле не стане! Лаві маю навіну! Старую школу плануюць разбурыць, зраўняць з зямелькаю разам з усімі непатрэбнымі рэчамі, разам з табой!» Зэля смешна тупнула сваёй лапай і дзерзка накіравала прамень ліхтара ў вочы суразмоўніку. Але замест жаху і суму на твары фартэпіяна мыш убачыла лёгкую усмешку надзеі. Амаль без перапынку усё грамчэй ёй чулася тумбіна: «Я музыка, мне не здалося». Фартэпіяна дыхала ўсё мацней і глыбей, прагна хапаючы хай сабе і пыльнае паветра каморкі. Яно быццам распраўляла плечы, а ўнутры, як пасля зімовай спячкі, прачыналіся гукі, яшчэ сонныя і нясмелыя. Цяжэнныя каробкі, што ўвесь час каменем давілі на галаву, рыпелі і варушыліся. Здаецца, яны вось-вось рассыпяцца, нібы картачны домік. Прамень ліхтара, якім Зэля старанна біла па вачах, больш не рэзаў і не раздражняў. Наадварот, прыгожа асвятляў каморку. Вось насупраць стаіць высокая люстэрка. За слоем белага пылу фартэпіяна бачыць у ім сябе. Так, я фартэпіяна, сапраўднае, жывое. Мыш стаяла як укапаная.
Перад ёй зусім не тумба, а хтосьці новы і невядомы. І гэты новы велькі і ўпэўнены ў сабе. Не, я не дам яму стаць сабой. Ён павінен быць тумбай, якую выкінулі на сметніцу. Бо калі перастане ёй быць, тады кім буду я? Зэля амаль не плакала. Хутка і спрытна яна пачала карабкацца бліжэй да твару фартэпіяна. Святло ліхтара павінна біць у самае вока, вырашыла яна. Тады незнаёмец зноў аслепне і стане бесдапаможным, а я важнай. Але фартэпіяна не баялася. Зараз яму хацелася дыхаць на поўныя грудзі. Яно павольна зрабіла новы глыбокі ўдых і як чыхне! Ад гэтага цвёрдага чыху затраслася падлога. Ды што там, напэўна, уся школа. У момант каробкі, якія столькі гадоў не давалі рухацца, пасыпаліся адна за другой. Грымела так, быццам хтосьці гучна біў па самым вялікім барабане на свеце. Раптам фартэпіяна стала так лёгка. Усё, больш няма цяжкага грузу, што перашкаджаў і прыціскаў да зямлі. У каморцы ўзнялася хмара шчыльнага пылу, а вакол нічога не бачна. Але ці гэта бяда, калі праз любы пыл перш за ўсё патрэбна пачуць і разгледзець самога сябе. Пыльная бура супакоілася, і фартэпіяна зноў агледзелася вакол. Вось яго каморка. Атрымліваецца, яна не такая маленькая, як здавалася. Вось люстэрка, а ў ім ніякая не развалена тумба, а яно прыгожае, чорнае, бліскучае. Вось яго чорна-белыя клавішы, як новенькія. Уся падлога ў каробках, чаго іх толькі няма. О, а там мыш! Яна безвынікова спрабуе вылезці з-пад завалы і збегчы. Давай, давай, Зэля, самы час! Як рванула, хвост адваліўся. А самой і следу не стала, толькі пяткі зіхацелі. Што ты там сказала? Я ніхто, я нікому не патрэбная. Я музыка, і я патрэбна само сабе. Праз хвілінку фартэпіяна пачула знаёмыя глухія крокі. Стары школьны вартаўнік па звычцы рабіў свой дзяжурны абыход. Хутка школку знясуць, таму і прыйшоў сюды. Апошні раз, пэўна, развітацца з месцам, якое ўжо стала родным. Побач з крокамі дарослага чулася звонкая, жвавенькая, дробная хада дзіцяці. Малое бегала туды-сюды, то напяваючы смешную песенку, то гучна пытаючы: «Дзеда, а гэта што? Дзеда, а што гэта?» Фартэпіяна усміхнулася, і на душы стала так добра. Я хачу ствараць мелодыі. Я хачу, каб мяне пачулі. Зараз я хачу граць для старога вартаўніка, для яго малога, а перш за ўсё для сябе. Па бліскучых чорна-белых клавішах затанчылі цудоўныя ноткі. Бы цёпленькі летні дожджык з самай душы чароўнага музычнага інструмента палілася дзіўная пяшчотная музыка. Яна запоўніла не толькі каморку, усю школку, а затым і ўсю сонную вёсачку. Ад задавальнення фартэпіяна зноў заплюшчыла вочкі. Яно больш не хвалявалася ні аб чым, што там будзе заўтра і што будзе з ім увогуле. Сёння ёсць толькі мая музыка, сёння ёсць я. Фартэпіяна не чула, як адчыніліся скрыпучыя дзверы каморкі. Не чула, як па мабільніку камусьці тэлефанаваў дзед-вартаўнік. Так, фартэпіяна, сапраўднае. Тое, што я 20 гадоў таму знайшоў каля сметніцы, адрамантаваў і перадаў музычны клас школы. Дык можна забраць сабе? Буду вельмі ўдзячны. Але выразна адчула, як яго абдымаюць цёплыя маленечкія ручкі 6гадовай дзяўчынкі-надзейкі і яе сціплы тонкі галасок. Прывітанне, цудоўная фартэпіяна. Давай сябраваць і хадзем ужо дамоў.